Да па суці сістэму водгукаў. Ну, каб яны пастаянна выбіралі толькі самую высокую адзнаку. Я пастаянна на мітынгах. Звычайна я спазняюся на мітынгі, а потым мы яшчэ паўгадзіны гаворым, як нам не хапае часу праз мітынгі. А потым пачынаецца наступны мітынг. Я спазняюся. Там мы кажам пра тое, як усё дрэнна, а потым я іду на наступны. Я спазняюся. Калі карабель ідзе на дно, то не трэба яму дапамагаць. Мне яшчэ за адукацыю дзяцей плаціць. Большую частку часу на працы мы святкуем. Што мы яшчэ жывыя. Дапамагае не пускаць рукі. Кожны грае сваю ролю, як у фільме. Задаволенасць нашых кліентаў ніколі не была нашым прыярытэтам. Але бяспека, наша ўласная, гэта самая важная рэч. Падчас абеду мы абмяркоўваем, у якой срацы нашая кампанія. Падобную апакаліптычную атмасферу ў іншых фірмах вы проста не знойдзеце. Гэта прыдае нам сіл. Унутры мы ўсе памерлі. Кожны месяц кагосьці звольняюць. Але потым мы нанімаем яго зноў. Бо ніхто іншы да нас не ідзе. Потым мы звальняем наступнага. І нанімаем яго зноў. Лэй-офы. Мы заўсёды атрымоўваем толькі самыя высокія адзнакі ад нашых кастамераў. Бо на шкале ацэнкі нашага сервіса клікабельная толькі 5. Кліенты проста вар'яцеюць. Гэта добра. Менш кліентаў, менш людзей у падтрымцы. Так мы эканомім. На сённяшні дзень любыя змены не маюць сэнсу. Мы стараемся не працягваць увагу лішні раз. Мы маем цэлы аддзел, дзе мы налічваем штрафы за овердрафт вашага рахунку. Нават тэхнічна гэта не мусіць быць магчымым, але мы знайшлі спосаб. У нас добрыя юрысты. Наша цэль – гэта трымаць настолькі высокія цэны, што ад іх робіцца боляча. Нават чорны піяр – гэта піяр. Проста іншага мы не маем. Мая задача сёння – гэта зменшыць час узаемадзеяння з кліентам. Нельга, каб кліенты звярталіся ў тэхпатрымку. Бясі іх, каб яны зразумелі, наколькі гэта дрэнна. Ідэальна, каб ніхто не звяртаўся. Значыць, робім вось так. Заўсёды запытвай іхны нумар кліента. Яны атрымалі гэты нумар адзін раз пасля сайнапа шмат гадоў таму. Ён ні з чым не звязаны. Калі хтосьці ўсё ж такі знойдзе гэты нумар, запэўніся ў тым, каб кліент трапіў да самага некампетэнтнага калегі. Каб там былі абрывы сувязі, дрэнны мікрафон і дэфекты мовы. Пакрыўджаны кліент – найлепшы маркетолог. Рабі рассылку толькі на выхадных. Калі ў нас чаты, гісторыя перапіскі не мусіць захоўвацца. Як яны пабягуць? І запэўніся ў тым, каб яны не пераадкрывалі тыкеты. Ніякіх тыкетаў, ды і ўвогуле. Зламай спасылку, дзе іх ствараюць. А потым паведамленне, спадзяюся, мы вам дапамаглі, ацаніце наш сервіс. І опцыі, якія там можна выбраць, будуць так ці не. Не азначае, не праблемы ўвогуле не было, і заблакуй яго. Так, гэта спрацуе. Ніякай гісторыі перапіскі, ніякіх форумаў. І не кажы кліентам, што іх праблема вырашана. Няхай гадаюць, павялічвае час, праведзены ў праграме. А калі захочуць адпісацца, няхай лагініцца зноў. Мы ніяк не змагаемся з нашымі канкурэнтамі. Мы проста мяняем лагатып, а пасля збіраемся разам і святкуем. Кліенты задужа лянівыя, каб нешта мяняць. І мы ім за гэта ўдзячныя. Некаторыя называюць нас манапалістамі, а мы называем гэта тактыкай выжывання. Бізнес – гэта джунглі. А мы ў іх як камень, на который людзі глядзяць і разумеюць, нічога не зменіцца. І пакуль яны нас бачаць, мы жывыя. І яны разумеюць, што і ім не трэба мяняцца. Мы даём людзям адчуванне стабільнасці. Я не магу сказаць, дзе я працую.